Першую электрычнасць у Гродні выкарысталі на фолюшы. Пісьменнік Алексей Карпюк адбудоўваў першую гродзенскую электрастанцыю, якую ў выніку ўзарвалі ў 2009 годзе. Гэтыя і не толькі цікавосткі з гісторыі гродзенскай электрастанцыі вы зможаце даведацца ў нашым відэа. Першую электраэнергію ў Гродні выкарысталі ў 1899 годзе. Гэта адбылося на шоўкапрадзільнай фабрыцы, якая размяшчалася ў маёнтку Фолюш. Там выкарыстоўвалі дынама-машыну пастаяннага току з паравым прывадам для асвятлення. У тыя часы гарадскія вуліцы асвятлялі каля 200 спіртавых ліхтароў, якія былі цьмянымі і не вельмі эфектыўна асвятлялі начныя вуліцы. Таму у лістападзе 1898 года Гродзенская гарадская дума стварыла камісію па пытанні будаўніцтва першай гарадской электрастанцыі. Праз 3 гады, у 1901 годзе, гарадскія ўлады накіравалі прапановы будаўніцтва станцыі ў 17 розных фірм як расійскай імперыі, так і замежжа. Адна з гэтых кампаній павінна была пабудаваць у Гродні першую электрастанцыю. Нягледзячы на тое, што падрадчыка шукалі нават у мясцовай газеце «Новае время», справа не зрушылася з месца. У 1909 годзе купец Іонес разам з інжынерамі Букам і Дзяржаноўскім намагаліся атрымаць дазвол на будаўніцтва электрастанцыі, але атрымалі адмову. У сакавіку таго ж года кіраўніцтва горада стварыла новую камісію. Яна павінна была даследаваць патрэбы горада ў электрычным току. На той момант жаданне правесці электрычнасць у дом ці на месца працы выказалі 116 чалавек. Нягледзячы на невялікі попыт, электрастанцыю ўсё ж пачалі будаваць. Яе вырашылі размясціць на вуліцы Александраўскай, сучаснай Будзённага. Месца абралі недалёка ад чыгуначнага вакзала, каб зрабіць больш зручнай дастаўку паліва на станцыю. Будаўніцтва скончылі ў ліпені 1912 года, а ўжо 12 снежня станцыя дала першы ток. На ёй працавалі 2 дызельныя рухавікі, якія набылі ў Вільні. Яны маглі адначасова сілкаваць 120 вулічных электрычных ліхтароў і 8000 лямпачак абанентаў. Заяў на падключэнне электрычнасці прыйшло нашмат больш, чым магла спачатку забяспечыць станцыя. Некаторым заяўнікам нават часова адмаўлялі, а іншыя, дзякуючы сувязям з супрацоўнікамі станцыі, падключаліся да сеткі нелегальна. За год колькасць абанентаў вырасла да 500, і на станцыі трэба было ўсталёўваць яшчэ 2 рухавікі. З'яўленне электрычнасці прывяло да таго, што гарадскія ўлады нават разглядалі магчымасць пабудаваць у Гродні трамвайную лінію ад чыгуначнага вакзала да параходнай прыстані на Нёмане. Але ад гэтай ідэі адмовіліся. Гродзенская электрастанцыя стала месцам, куды пачалі вадзіць экскурсіі для зацікаўленых асоб. Гэта былі студэнты Александраўскага рамеснага вучылішча і салдат-тэлеграфістаў сапёрнага батальёна. Напярэдадні Першай сусветнай вайны электрастанцыя забяспечвала працу 12 000 лямпачак у дамах і 65 вулічных ліхтароў. Падчас вайны станцыю моцна пашкодзілі, бо расійскія войскі, якія сыходзілі з Гродна, ўзарвалі адзін з рухавікоў восенню 1915 года. А нямецкія войскі, у сваю чаргу, дэмантавалі ўсе медныя дэталі і так актыўна выкарыстоўвалі станцыю, што праз некалькі гадоў яна магла абслугоўваць толькі вайсковыя аб'екты, а гродзенцы былі вымушаныя вярнуцца да керасінавых лямпаў. Пасля сканчэння Першай сусветнай вайны ў 1919 годзе польскія ўлады перанялі электрастанцыю. У 1937 годзе горад урачыста адсвяткаваў 25-годдзе станцыі, супрацоўнікам выплацілі прэміі і ўручылі ўзнагароды. У 1939 годзе гарадскія ўлады планавалі ўсталяваць на станцыі новы кацёл і турбіну, але планы на чарговую рэканструкцыю перакрэсліў пачатак Другой сусветнай вайны. Калі нямецкія войскі пакідалі Гродна, яны моцна пашкодзілі электрастанцыю. Яе пачалі адбудоўваць у 1944 годзе. У аднаўленні станцыі прымалі ўдзел будатрады Гродзенскага педінстытута, у тым ліку тагачасны студэнт і будучы знакаміты пісьменнік Алексей Карпюк. Пасля 10 месяцаў складаных аднаўленчых работ 28 красавіка 1945 года станцыю ўвялі ў эксплуатацыю. У ліпені 1957 года Гродзенскую гарадскую электрастанцыю перайменавалі у Гродзенскую цеплаэлектрацэнтраль. А праз 8 гадоў, у 1965 годзе чыноўнікі прынялі рашэнне пабудаваць у Гродні новую ЦЭЦ. Перадусім яна была патрэбна для азотна-тукавага камбіната. Новая станцыя пачала працаваць у 1970 годзе і атрымала назву Гродзенская ЦЭЦ-2. Старая станцыя атрымала афіцыйную назву ЦЭЦ-1, але ў канцы 1980-х гадоў станцыю зноў перайменавалі ў цэнтральную кацельную. У 2005 годзе адмыслоўцы з Мінска дэмантавалі комін станцыі вышынёй 60 метраў і металічны комін катла вышынёй 55 метраў.
У студзені 2009 года супрацоўнікі МНС перакрылі рух на вуліцы Будзённага і ўзарвалі будынак электрастанцыі. Адзіны напамін пра першую гродзенскую электрастанцыю, які захаваўся. Гэта падстанцыя на левым беразе Нёмана, каля былога басейна Лазурны. На месцы зруйнаванай электрастанцыі з 2009 года знаходзіцца пустыр. У 2016-2017 годах старшыня гродзенскага гарвыканкама Мечыслаў Гой сцвярджаў, што на гэтым месцы пабудуюць гатэль «Ібіс». Але ў жніўні 2023 года пустыр выставілі на аукцыён. Гарадскія ўлады плануюць, што інвестар пабудуе там офісны або гандлёвы цэнтр. Калі вам спадабалася відэа, не пашкадуйце лайк, а таксама падпішыцеся на канал Гродна 1127 і націсніце на званочак, каб не прапусціць наступнае відэа.